Пользовались ли вы своей узнаваемостью в корыстных целях? Кожны раз гэта спрацоўвала і мяне адпускалі. А як часта вы парушалі закон такім чынам? Раз на 2-3 месяцы, напэўна, было такое. Вы были ведущим колыханки из-за денег? Гэта просто сорам, як мала плацілі. Чаму вы пагадзіліся пайсці туды? Таму што я слабахарактарны. Сейчас вы смотрите русские сериалы? Гэта страшней за атамную бомбу. Это реально. А ці хацелі б вы зараз зняцца ў расійскім серыяле? Забудь пра гэта, пра ўсё. Ты будзеш рабіць толькі тое, што табе кажуць. Вы вернетесь в Беларусь, когда режим сменится? Мне будзе ўжо ведаце колькі, ёй-ёй-ёй. Але хочу дожить. Вы глядзіце праграму «Шчыра кажучы», у якой вядомых беларусаў правяраюць на паліграфія. Падчас тэставання фіксуюцца фізіялагічныя параметры арганізму паводле некалькіх крытэраў. Затым гэтыя рэакцыі аналізуюцца, каб ацаніць дакладнасць паведамленай інфармацыі. Сёння прайсці правяранне на паліграфія наважыўся актор Александр Жданович. Александр, вітаю. Вітаю. Дзякую вам вялікі, што вы сёння да нас прыйшлі. Вы ўжо прайшлі наше тэставанне на паліграфіі, і у мяне ёсць ужо усе адказы, і мы з вами можам пачынаць. Давайте. Пользовались ли вы своей узнаваемостью в корыстных целях? Так. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Пры якіх умовах карысталіся? Напрыклад, у мяне былі такія прыгатаваныя календарыкі з выявай Маляваныча. Это был как бы пік там папулярнасці калыханкі. І кожны раз, калі я сядзіўся ў машыну кіраваць, я заўсёды меў з сабой гэты календарык. І калі мяне прыпынялі, бо не заўсёды я ездзіў па правілах, я адразу даставаў гэты календарык, і это вырашала как бы ўсё. І мяне не штрафавалі. Што было на гэтым календарыкі? Фотаграфія Маляваныча там з топай, з мішкай. Гэта была ваша ксіва? Калыханка, да, это было такое маё, как бы, да, адкупное. І як рэагавалі на гэта? Мне ніколі выключэнне, можа, за ўвесь час, раз ці два, ўсё ж такі, это не спрацавала, там не ведаю, да каго я трапляў. А кожны раз гэта спрацоўвала, і мяне адпускалі. А што казалі? А, гэта Маляваныч, ведаем, едзьце? Типа, да, глядзіце ў наступны раз, как бы, уже. А як часта вы парушалі закон такім чынам? Даволі часта. На колькі разоў на месяц? Раз на 2-3 месяцы, напэўна, было такое. Ці дапамагалі вам з-за таго, што вы Маляваныч, маю на ўвазе менавіта грашова? Вось, напрыклад, апошні выпадак, калі как бы я лапух трапіў на шуканцаў, і мне там, для мяне даволі значная как бы сума, на якую мяне как бы скралі, да, з карткі. Гэта ў Польшчы? Да, тут у Польшчы. І літаральна абвесцілі как бы збор у падтрымку Маляваныча. Дарэчы, не было маёй ініцыятывай. А чыя? Байсолат. І літаральна за некалькі гадзін людзі сабралі. Для мяне это было просто прыемна, але нечакана. А больш вы карысталіся ўжо пасля таго, як вы сышлі з працы, або калі вы яшчэ былі на працы? Не, хутчэй, калі быў. 20 гадоў амаль, это вельмі... это асобная тэма, вельмі доўгая, як расказаць, як я трапіў на калыханку, як хацеў увесь час саскочыць з гэтага Маляваныча. Але потым адзін мудры чалавек сказаў мне, што, ведаеш, твае там ролі ў тэатры, ў кіно, можа, хтосьці напіша пра іх, хтосьці ўспомніць, але вот тое, што хутчэй за ўсё у тебе успомніць як как бы вядоўца, як такі добрага некага персонажа з дзяцінства, у гэтым ёсць нешта больш важнае. І ён быў прав. Вам приятно, когда вас узнают на улице? Так. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Як часта падыходзіць да вас? Вельмі часта. Просіць фотаздымак? Да, гэта, вось, канешне, іншы бок, крышачку ўжо сябе адчуваеш такім, как бы, не чалавекам, а, як это, фотазонай, как бы, крышачку. Але я разумею, што для людзей гэта прыемна,
І гэта просто моя функцыя такая, частка працы можа быць. Таму я з гэтым как бы да, сміряюсь. Вось, даволі часта. І звычайна як бы фраза одна і тая ж: ой, дзякуй вам, я вырас на вашай праграме. А у меня уже загатаваная такая адказ такі: ой, вы вельмі добра выраслі, бо там часцей за ўсё такія хлопцы высокія. Вы считаете себя звездой? Так. Ой, ну слухайте, да, я адказаў, што так, але ну тут... І наш паліграф лічыць, што гэта шчыра. Так, але я лічу, я ніякім чынам не хварэю зоркавай хваробай, але што лічыць зоркай? Ну, это было б неправда, калі б я не лічыў, што атрымалася так, што вось нейкі образ, і ён прылепіўся да мяне, і гэты вобраз шмат каму вядомы, і ён падабаецца. Ну і частка гэтага паняцця ў паняцце зоркая, уваходзіць, напэўна. А у вас не было ніколі зорнай хваробы? Я думаю, што не. Так і няма падстав асабліва няма. Акрамя вот гэтага Маляваныча, я, напрыклад, лічу, што мой лёс там акцёрскі не склаўся такім чынам, як я бы хацеў, напрыклад. Опять же, той же Маляваныч, дарэчы, быў чымсьці перашкодай гэтым. Считаете ли вы себя заложником своего образа? Так. Вы реализовались в своей профессии? Не. Наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Чаму? Бачыце, якія шчырыя. Ну, таму што, першае, той же самы вобраз вядучага нейкай дзіцячай несур'ёзнай праграмы, безумоўна, ён уплываў на выбар рэжысуры, з-за гэтага я не атрымліваў, можа, нейкіх такіх роляў, якія б не хацелася. Ён, безумоўна, адмоўна ўплываў. Такі вось імідж нейкага несур'ёзнага такога вядоўцы дзіцячай праграмы. Па-другое, ну вось зараз, апынуўшыся, і па сутнасці я как бы, у нейкім сэнсе пазбаўлены прафесіі, бо у траўні 21-го года я быў звольнены з тэатру, якім працаваў, праслужыў 36 гадоў. І з таго часу я на реально такую вялікую сапраўдную сцэну, как бы тэатральную, не выходзіў. Ну, ці можна гэта назваць как бы Як бы вы хацелі рэалізавацца? Чаго б хацелася? Ох, ну, божачкі мой. Ну, я реаліст. Я разумею, што я... Хаця, чаму? Марыць заўсёды можна. Тут працягваюцца праекты, да, тэатральна-беларускія. Ну, можа быць, я траплю ў нейкі такі праект. Раптам хтось запросіць у кіно. А вось тады, калі вобраз Маляваныча, ён яшчэ быў актыўны, вы не шкадавалі, што вы не можаце рэалізавацца ў той момант? Ну, шкадаваў, безумоўна. А як вы тады хацелі рэалізавацца? Справа ў тым, што, напрыклад, тое ж кіно, хоць у мяне там в запасе каля некалькі там десяткаў пад 60 нейкіх роляў, это ў асноўным гэта маленькія ролі там у нейкіх расійскіх серыялах часцей за ўсё, бо беларускага кіно ўвогуле вельмі мала здымалася. І я скажу вам, што я не кінаактор. Я да гэтага часу пражыў вялікае жыццё увогуле чалавечае і прафесійнае. І я до конца вось гэтай прафесіі, а гэта розныя, тэатр і кіно, это дастаткова розныя іпастасі, як бы, акцёрскія. Я до конца не могу сказать, что я валодаю. Менавіта простое, что у меня не было таких, досведу таких вялікіх ролей, працы з такими сапраўднымі рэжысёрамі, якія б займаліся. Бо звычайна у адрозненне ад тэатра кіно это вось пришли, поставили камеру, ты выучил текст и все, и ты нечто такое зрабіў. Вы лічыце сябе закладнікам свайго вобразу? Так. Наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Так. Вы шкадуеце за гэта? Не, зараз уже не. Я думаю, што і ў маім жыцці так сталася, што, напэўна, важнейшым менавіта гэта, вось, дзеці, Маляваныч. І зараз гэта мае працяг яшчэ ў тым, што, акрамя ўсяго іншага, канал Бэйбус там і нейкія проста сустрэчы з гледачамі, дарослымі. Я пачаў сам пісаць казкі. І для мяне гэта вось новая нейкая старонка, творчае жыцця. І мне гэта падабаецца. І я не думаю, што гэта некая такая графаманія. Думаю, што мне хочацца развівацца ў гэтым, каб это было больш дасканала. Мне гэта цікава.
І потім, ну, мне правда з дзецьмі, у меня былі свае, яны зараз уже дарослыя, зразумела, дзеці, з якімі мне было цікава вазіцца. І мне падаецца, што гэта таксама, карацей кажучы, аказалася так, што Маляваныч гэта я у нейкім сэнсе. Хаця вельмі часта на сустрэчах кажу, што, ведаеце, праблема ў тым, што нас двое. Вось ёсць той Маляваныч, якога вы чакалі, але ёсць я са сваімі нейкімі акцёрскімі і іншымі амбіцыямі. Каго больш у вашай жыцці, Маляваныча або вас? Не ведаю. А все уже зараз как-то перемешалось. Да. Вы зараз пішаце казкі, так? Ну так. Пра што яны? Насамрэч, пра жыццё. Насамрэч, я думаю, что вот, ну, я не параўноўваю себе ні ў якім разе. Я думаю, что и Андерсон, и Оскар Уальд. Абзавідваліся. Не, да я не про то хотел сказать, что яны пишут про... Яны писали про себе, про той внутренний свет, и не только внутренний, а некоторые, может, обставины знешнее жыцця, якія іх турбавалі. Вядома, что Андерсон, напрыклад, ён крыўдзіўся, калі яго называлі казачнікам, ён не лічыў себе просто, ну и там дзіцячым пісьменнікам, ён аўтар, ён лічыў себе как бы там... Вось. Я да таго кажу, што, ну, напрыклад, у тых тэкстах і тых тэмах, нейкіх казках, якія я придумываю, пішу, ну, рефлексируецца тая нават дарослая часам боль і перажыванні, якія у жыцці как бы прыносяць, ну, вось, некія неразрешимасць нейкую такое, яны субліміруюцца ў это творчае. Вы были ведущим «Колыханки» из-за денег? Не. Скучаете ли вы по передаче «Колыханка»? Не. Але ў нашага паліграфа ёсць сумневы. Да, сур'ёзна? Як вы лічыце, чаму? Цікава. Мне вельмі хацелася быць шчырым. Я спадзяваўся, што... Вам з-за таго, што вы з цеплынёй успамінаеце пра гэты момант? Да, хутчэй так. Я з цеплынёй успамінаю, але ізноў как бы апынуцца, ці там неяк... Ну, я лічу проста, што двойчы ў адну раку не ўваходзіць. Вы былі вядоўцам «Колыханкі» дзеля грошай? Не. І наш паліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Ну, дзякуй Богу. Хваляваліся? Не, да не. Хаця, нет, справа ў тым, што мы там немагчыма было увага, на дзіцячым беларускім тэлебачанні, увогуле немагчыма было працаваць дзеля грошай. Таму што, калі мы параўноўвалі, там ребята ездзілі ў Маскву, сустракаліся там «Спакойнай ночы, малышы», вось, да, вытворцамі, якія рабілі. Гэта проста, ну, гэта ў дзесяткі разоў розныя ганарары, да якія атрымлівалі. Мы проста грошы атрымлівалі, капейкі. А колькі? Я нават, ну это ж все у параўнанні, я не памятаю, но это вельмі мало. А за што вы жылі? Вельмі мало. Это тэатр, гэта бегатня бясконца, там канцэрты нейкія. Мы зрабілі з жонкай свой уласны тэатрык такі, да, вось, ён лялечны, бы таксама, дарэчы, некая. Бо гэта было як для душы? Да. Спачатку это было як для душы, спроба нечага новага, паколькі это было новае, а потым увесь час я хацеў сысці, і вось калі шчырым быць, то потым ужо імідж вось Маляваныча, ён, конечно, мне дапамагаў, у тым ліку і, ну, некіх, как вось, гэта вядомасць, ну, у заробках нейкіх. Да, гэта правда. Але на самой «Колыханцы», на самом тэлебачанні гэта проста сорам, як мала плацілі. Чаму вы пагадзіліся пайсці туды? Таму што я слабахарактарны, таму што это было нешта новае, цікавае, паспрабаваць усё ж такі, а можа, как бы, вось у нейкім новым вобразе. Таму што этот вобраз такога, ён, дарэчы, называўся не Маляваныч, а Сан Маляваныч першы. Я не, ну, как бы, ну, некі такі вось мастак, летуценнік. І гэта мне было блізка, мне хацелася гэта паспрабаваць. Потым зніклі гэты вось берет, этот шалік, ён стварыўся больш такім звычайным некім, проста дарослым дзядзькам, які там разважае з дзеткамі. Мне это было, как бы, паспрабаваць было цікава. А вы заўсёды хацелі працаваць дзеля дзяцей, ніколі не хацелі дзеля дарослых на тэлебачанні? А вы маеце на увазе на тэлебачанні? Не. Дети вас часто раздражают? Ну, так. Вам приятнее общаться с детьми, чем со взрослыми? Так.
Наш полиграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Бачите, якія шчыренькі. З дзецьмі прыемней. Ну, это правда. Ці часта вас раздражняюць дзеці? Вось цяжкае пытанне, на якое я вельмі... Ну, давайте. Да, я мог бы сказаць, да, схлусіць, што да не, я так люблю дзяцей. Я правда іх люблю. Но я чалавек эмацыйны, яны мяне, бывае, раздражаюць. Часта раздражняюць. Раздражняюць, таму што зараз у мяне 8 груп тэатральных тут дзіцячых беларускіх. І зараз вот які час, які вось такіх справаздач, як бы канцэртаў, нейкіх вось спектаклікаў маленькіх, да, адкрытых урокаў. І гэта ўсё шмат працы, а яны заўсёды такія вось распаўзаюцца. І у мяне, гэта моя віна, канешне, мне не хапае цярпення, і часам я там нешта раздражняюся на іх. Ваш поліграф кажа, што гэта правда. І наш поліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Як вы трымаецеся? Па-першае, я вельмі не злапамятны чалавек увогуле, і раздражненне гэта вельмі хутка сходзіць, і немагчыма інакш, таму што я дзяцей люблю, это правда. І мне з імі вазіцца падабаецца. Я лічу, што дзеці у большай ступені людзі, чым дарослыя. Яны захоўваюць нейкія якасці, якія у дарослых потым яны губляюць, становяцца самі дарослымі, як у маленькім прынцы, да. Я вельмі шмат часу праводзіў з дзецьмі з сіндромам Дауна, з такімі асаблівасцямі развіцця. І аднойчы я зразумеў, чаму мне з імі так добра, таму што яны, у адрозненні ад дарослых людзей, яны не носяць маскі. Яны такія, якія яны ёсць у жыцці, яны больш шчырыя, опять же. І ты побач з імі адчуваеш сябе у большай ступені, як бы, самім сабой. І так, як і маленькія, звычайна маленькія дзеці да 6 гадоў, для іх не так важна, на якой машыне ты прыехаў, колькі ў цябе грошай, як ты ўвогуле выглядаеш. Яны адчуваюць самае галоўнае, вось тваё сэрца, тваю дабрыню, твой позірк, ці вясёлы ты, ці цікава табе з імі. І мне цікава з дзецьмі гадоў, асабліва там да 6 до 7, і далей таксама, і далей таксама. Но яны далей уже дарослыя, это уже іншыя планеты, для іх іншыя такія прыстасаванні павінны быць. Да, але мне з імі цікава. Сейчас белорусская культура вам ближе русской? Так. До 2020 года русская культура вам была ближе белорусской? Так. І наш поліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Што адбылося пасля 20-го? Вы не ведаеце, шмат чаго адбылося пасля 20-го года, шмат чаго адбылося. Распавядзіце, чаму беларуская стала бліжэй? Вайна развязаная, да. Но это такі ўжо апошні хіба цвік у труну под названием «Россия». Не хочется, вот нават зараз, я непопулярные рэчы буду казаць, нават зараз не хочется все равно, як бы, казаць, что, казаць «Россия», и вот то адмоўнае, что мы как бы разумеем под тым расійскай дзяржавай, да, ці там Савецкі Саюз, які быў нашчадкам па сутнасці гэтай расійскай імперыі. Все роўна, калі я чую пра тое, што вось сярод беларусаў пра тое, што не, Расія это увогуле дзесьці, руская культура это вось дзесьці вось там, а беларуская культура вось тут. Увогуле усе гэты параўнанні мне падаюцца з-за комплекса нейкага, не ведаю, местечковага нейкага узнікаюць. Такія імёны, як... І зараз дзесяткі можна назваць імёнаў, да, якія, гэта частка агульначалавечай культуры. І вось пра гэта хацелася б нават у такія часы, якія вельмі лёгка там адной некай фарбай казаць там пра рускую культуру, да, у кантэксце таго, што адбываецца зараз. Я зразумеў, наколькі важна захоўваць сваё беларускае, што я зразумеў, што мае бацькі, мае карані, мае продкі гэта беларусы. І гэта важна. Таму зараз я за беларускую как бы культуру. Гэта менавіта за выбараў, якія адбыліся ў 2020 годзе? І таго, што адбылося потым. Расія гэта адзін з момантаў, які перашкаджае, каб Беларусь была такой, якую, спадзяюся, усе мы хацелі б яе бачыць.
светлай, дэмакратычнай, калі заўгодна, вольнай, беларускай, самае галоўнае. Вось, гэта так. Вы таксама хадзілі і ў расійскую царкву, так? Да, Маскоўскі патрыархат, праваслаўная царква. Ужо пасля 20-го вы туды не хадзілі? Да, я спачатку яшчэ хадзіў, потым я трапіў у Тбілісі, і там вельмі шмат праваслаўных храмаў, але такіх грузінскіх, але ёсць і расійскія. І я заходзіў у рускі праваслаўны храм, асабліва калі там служба альбо людзі. Я глядзеў на гэтых людзей і думаю, што і вось яны топяць за весь этот жах, які адбываецца, і яны як это спалучаецца з тым, што яны вераць у Бога. Я не мог, мяне просто адтуль некак пробка вылетала. Расчараваліся да. у царкве? Але ў грузінскую я хадзіў. Гэта вельмі такая балючая і вялікая тэма. Я пабачыў вялікую хлусню. Я пабачыў, збоку, я пабачыў вялікую хлусню і маніпуляцыю з боку царквы. Мне кажуць, не, так ты ж не падзяляй, ёсць царква як аб'яднанне людзей, якія веруюць, і гэта праўда. І гэта ёсць сутнасць царквы, а не вось гэты інстытут, які як бы кіруе гэтай супольнасцю людзей. З аднаго боку так, але з іншага нешта проста раз не назаўжды, не ведаю, но нешта разарвалася ўнутры. Я хачу, вось добра, што я трапіў на ваш этот поліграф Поліграфовича, я аднаго не хачу, я не хачу хлусіць самому сабе. Я хачу быць шчырым перед самім сабой. І калі Бог ёсць, а думаю, можа, ён ёсць, вось, і ён будзе бачыць гэту шчырасць, тады якія пытанні? Цяпер беларуская культура вам бліжэйшая за расійскую? Так. І наш поліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Ну, таму так і ёсць. Сейчас вы бы хотели сняться в русском сериале? Не. Сейчас вы смотрите русские сериалы? Не. Зараз не. А раней? Мала, глядзеў мала, толькі хутчэй мала, бо гэта ж там столькі смецця ўвогуле, нават, ёсць больш такія, як бы, якасныя, да, але ў асноўным там жа, это просто быў, я разумею, што это просто вымыванне. Я аднаго разу трапіў у шпіталь, і мы лежалі ўдвух, там такая палата была, і немагчыма было выключыць, бо там такі просты дзядзька, і ён просто лістаў без конца гэтыя праграмы, і там тады я просто зразумеў, наколькі гэта, это страшно, наколькі, што тэлевізор, вот я чуў такую фразу, гэта страшней за атамную бомбу, это реально. Сериалы, как дурные такие сериалы низкого якости, как просто просто промывать мозги, как бы просто люди не думали. А больш якаснае, як зараз асабліва, это я ж бачу, наколькі это все палітызавана і наколькі это все насычана прапагандай, вывернута гісторыя, да. Я здымаўся ў фільме, на маіх вачах это все адбывалася. Фільм «Страсти по Зое», здаецца так, ён урэшце стаў. Расійскія кінематографісты пра Зою Касмедем'янскую. Мне здавалася, што адбудзецца такі неардынарны фільм, таму што там Касмедем'янская паказана не як проста вось, як было насамрэч, потым яе зрабілі такім вось агітацыяй такой флагман, што она такая бесстрашная, за Сталіна, што гэта складаная фігура, і увогуле, што вайна гэта страшна у любым выпадку. І мне здавалася, што пра гэта будзе кіно, і было цікава. Але потым я гляджу, не выходзіць, і мне сказалі, так яго пераздымаюць. Просто сверху сказалі, не, гэта не можа быць. Такая складаны такі позірк на вайну. Трэба, каб быў Сталін, ввели Сталіна. Причем Сталін такі добры, такі переживает за тых, хто ён пасылае туды ось на абсолютно смерць, да, гэтых ребят с этими там зажигательными этими бутыльками, да. Им давалася бутылька водки, и закидывали просто, это ж зима 41-го, там минус 20. Яны некалькі ночей праводзілі у лесах, вельмі часто траплялі ў руки сваіх же
крестьян, там, колхозников, якіх же избивали за то, что они запаливали и хаты спаливали. История гэта складаная, мешаная как бы такая штука, а тут такое однозначное. Але мяне понесло, да. Так, карці, кажучи, не глядел я ніколі. Уже пасля 20-го года докладно этих российских сериалов. Ці хацелі б вы зараз зняцца ў расійскім серыяле? І наш поліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Так. Для мяне, конечно, открыццё, што вот после 22-го года, пачатку вайны, у меня шмат сяброў, актораў, з кім здымаюся, і не толькі беларусаў, якія переехалі ў Расію там і 5-10 гадоў пажылі там. Яны інакш ужо, яны зомбіраваныя гэтым. Для мяне абсалютнае было адчуванне, вот это першыя тыдні, месяцы вайны, ну абсалютнае адчуванне, што людзей проста абкалолі, проста абкурылі. Яны кажуць вось гэтымі фразамі загатоўленымі, да, якія чуюць з усіх гэтых СМІ. Што НАТО каля гэтых самых, каля да, межаў, што калі б мы не напалі, на нас бы напалі, фашысты ў Украіне, камары гэтыя, ну нават такое, как бы, якія, как бы, так, как бы спецыяльныя камары, якія кусаюць рускіх. Гэта нашы беларускія акторы, якія зараз у Расіі? Ну там не акторы, там, ну і акторы таксама, я думаю. Ну, яны, вы разумееце, тыя, хто так уже трапіў туды, да, і гэта, я ведаю такія лёсы, і ў іх пайшло, да, яны сталі вось, ну, сапраўднымі зоркамі, да, але гэта правда, вот такія дакладна ведаю, і яны на пачатку і падзеі 20-го года, і пачатку вайны, яны супраць былі гэтага, яны рабілі некія пасты, але потым ім сказалі, альбо ты здымаешся ў кіно, альбо ты забудь пра гэта, пра ўсё, ты будзеш рабіць толькі тое, што тебе кажуць. І што яны выбралі? І я не асуджаю гэтых людзей, бо ў кожнага свой шлях. І ну гэта іх выбар. Я бы выбраў іншае. Але хутчэй за ўсё яны сябе апраўдваюць неяк. Гэта за грошы? Гэта за грошы, не думаю, што кожны кажа, што это за грошы, ён сябе апраўдвае такім чынам. Але гэта высокае мастацтва, можа быць. Але гэта моя прафесія. Але ведаеце, ў 20-м годзе, калі Наста Шпаковская прыйшла і сказала у тэатр, да, перад пачаткам збора трупы. А давайте все звольнимся, як зрабілі гэта купалаўцы. І так все так патыліцу пачухалі і как бы, ну быццам да, такой яшчэ быў настрой, усе там же было такое, все віравала. А потым так, але ж на сцэне мы можам сказаць больш, але ж давай мы захаваем сябе ў прафесіі, і все гэта захавалі. Ну, кожны выбірае, не ведаю, кожны выбірае свой шлях. Я не шкадую не настолькі, што я вось зараз тут апынуўся, спачатку там у Грузіі, зараз у Варшаве, што я згубіў у нейкім сэнсе прафесію, але захаваў нешта больш важнае для мяне. Кожны выбірае сам, ну, сябе, як я сябе разумею, бачу. А вы б хацелі зняцца ў беларускім кіно? А што вы называеце беларускім кіно? Маю на ўвазе гэтае кіно, да, якое робіцца тут. Да. Мне вельмі спадабаўся серыял «Працэсы»? «Працэсы». Это вельмі, это добрага ўзроўню кіно, вельмі класнае і актуальнае. Дякую. В Польше вам нравится жить больше, чем в Беларуси? Так. Наш поліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Пытанне з падкавыркай. У Беларусі сённяшняй так. У Беларусі сёння? Да, так. І наш поліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. А ў Беларусі, якая была 5 гадоў таму? Калі я не з'язджаў з яе, калі я жыў, значит, мне падабалася. Але з іншага боку, ведаеце, цікавы парадокс. 20-й год меня как бы выпхнуў у рэшты-рэшт з радзімы, але ён мне паказаў свет. І я пабываў у Амерыцы, у Бразіліі, там, у Грузіі пажыў доўгі час, зараз у Польшчы, у Нямецчыне. І я пабачыў свет. І гэта таксама... Ну, раней крыху штосьці бачыў, але я ніколі не думаў бы, што, напрыклад, там, амаль усю Амерыку аб'ехаў. І гэта цікавы досвед. І мне падаецца, што калі чалавек мае з маладых гадоў магчымасць пажыць у розных месцах і выбраць, гэта добра. Але зараз ужо выбіраць, ну куды мне? Гэта моя, ну, Беларусь, калі зменіцца нешта да лепшага, і калі будзе магчыма ці бяспечна вярнуцца, безумоўна, я вярнусь. Вы вернетесь в Беларусь, когда режим сменится? Так. І наш поліграф лічыць, што вы адказалі нам шчыра. Ну, маючы на ўвазе тое, што рэжым, тое гэта не толькі атмасфера, Лукашенка, да, безумоўна, тое, што, ну, накірунак развіцця
як бы краіны, грамадства. Але вы разумееце, што гэта не год. Конечно, разумею. Гэта можа быць і праз 10 гадоў. Да, і гэта разумею. А праз 10 гадоў вернецеся? Не ведаю, я ж не ведаю. Мне будзе ўжо ведаць, колькі, ёй-ёй-ёй. Але ні пра што не шкадую, яшчэ раз скажу. Але хачу дажыць. Калі б была магчымасць зараз вярнуцца ў Беларусь, вы б вярнуліся, так? Зараз? Так. У такую Беларусь, як сёння? Так, у такую. Не. Але вам бы там нічога не пагражала? Калі б мне Не пагражала? пагражала. Напэўна, не. Таму што для мяне было б вельмі цяжка вось прыдумаць нейкія апраўданні, проста сидзець там, нічога не робячы. Хоць я ведаю, што людзі, якія там і вельмі удзячны і вельмі паважаю тых людзей, якія знаходзяцца там і нешта робяць. Размаўляюць па-беларуску. Ну, хаця б у сваім асяроддзі сям'і ці некага кола падтрымліваюць тую атмасферу як бы нармальнасці, якая ў гэтым канцлагері ненармальнасці існуе. І гэта вельмі важна. І нават важней за тое, што мы з вами тут можам зрабіць. Александр, гэта былі ўсе пытанні. Ну, это добра. Я такі збіўчывы, конечно, да, Усё добра. Дзякую вам вялікія, што вы адказалі на іх. Дзякуй вам. І дзякую вам вялікі за вашу шчырасць. У нас у гасцях быў актор Александр Жданович. Гэта была праграма «Шчыра кажучы» і я, яе вядоўца Арына Маліноўская. До сустрэчы. Да пабачэння.